Вітаем усіх прыхільнікаў беларускага футбола. Вышэйшая ліга выходзіць на фініш, а галоўнай інтрыгай надыходзячага 30-го гульнявога уікенда, які з'яўляецца апошнім у гэтым сезоне, застаецца пытанне аб тым, хто апынецца на 14-м радку турнірнай табліцы і накіруецца ў стыкавыя гульні насустрач брэсцкаму руху, бойка з якім і вылучыць удзельніка элітнага дывізіёна. А БФФ-ТВ ў традыцыйным анонсе засяроджвае ўвагу на самых цікавых двубоях 30-го тура і запрашае гледачоў запасцісь кубкам гарбаты ці кавы і разам з намі сачыць за падзеямі апошняга гульнявога дня, усе сустрэчы якога адбудуцца сінхронна ў нядзелю а 14-й гадзіне. Прадстаўніку поўначы, аднаму з найбольш значных расчараванняў чэмпіянату, патрэбна набіраць ачкі ў хатнім супрацьстаянні са Славіяй, каб не аглядвацца на вынікі апанентаў у паралельных сустрэчах. Віцебску хопіць нават нічыёй для захавання свайго месца ў вышэйшым свеце, без удзелу ў стыкавых гульнях. А вось калі хлопцы Сергея Ясінскага не здолеюць скарыць мазырцаў і апынуцца ў пулі з 4 камандаў з аднолькавай колькасцю балаў, менавіта віцебскі калектыў апынецца на 14-м радку ў табліцы. У мінулым сезоне Віцебск вылучаўся яскравай прывабнай гульнёй, а сёлета ў гаспадароў поля найбольш нізкі паказчык забітых мячоў, толькі 24 трапных стрэла ў 29 гульнях. Горш за тое, у 3 запар сустрэчах віцебляне саступілі і забілі толькі 1 гол у 4 апошніх двубоях. З іншага боку Славія. Палішукі выканалі галоўную задачу на сезон, захавалі прапіску ў элітным дывізіёне. Аднак іх яшчэ вабіць магчымасць скончыць сезон на мажорнай ноце і падняцца на 2 радкі ў табліцы, каб увайсці ў топ-8 па выніках першынства. На працягу сезону чырвона-чорныя дэманстравалі цэльную гульню, аднак сутыкнуліся з праблемамі ў другой палове чэмпіянату. 9 гульняў без перамог. Разам з тым мазырцы здолелі выправіць сітуацыю і ў 5 апошніх гульнях саступілі толькі шахцёру. Сустрэча ў першай палове чэмпіяната скончылася на карысць Віцебска дзякуючы адзінаму стрэлу Матвіенкі. Ці атрымаецца ў гаспадароў падтрымаць той поспех, вялікае пытанне. Сталічны калектыў магілёўцаў чакае галоўны двубой сезона на кшталт фіналу. Перамога аднаго з апанентаў даруе яму выратаванне. Аднак студэнтам дастаткова не саступіць, а Дняпро трэба перамагаць, каб не залежаць ад астатніх гульняў, у той час як парытэт хутчэй за ўсё адправіць беласініх на спатканне з рухам. Асобны надзея Царабуду звязаны з фантастычнай гульнявой формай лепшага галядора вышэйшай лігі Іллі Шкурына, узначаліўшага гонку бамбардзіраў 17 галамі і толькі ў 2 сустрэчах з 11 не вылучаўшагася результатыўнымі баламі. У выніку поспеха форвард мае магчымасць паўтарыць альбо пераўзвесці лепшае дасягненне апошніх 10 год – 18 трапных стрэл у Міхаіла Гардзейчука. Між іншым, цар мае ў пасіве толькі адну паразу ў 6 гульнях, і з 12 апошніх сустрэч у сезоне менчукі не забілі толькі гарадзеі. Аднак сама хліпкая ў лізе абарончая лінія можа прынесці праблемы гаспадарам поля і ўскладніць вырашэнне іх пытанняў. Магілёўцы на фоне суперніка таксама выступаюць неблага. 2 паразы ў 8 гульнях ад Батэі мінскага Дынама. Да таго ж упэўненасці хлапца Мілана Біёнчыка дадае перамогу ў апошнім туры над Тарпеда Белас на апошніх хвілінах, якая выратавала магілёўцаў ад 15-го радка ў табліцы і паніжэння ў класе. Дадамо, што як у Івана Біёнчыка, так і ў значнай часткі каманды ёсць досвед такіх гульняў. У мінулым сезоне Лучны кіраваў у першую лігу Смалявіча, таксама ў апошнім туры чэмпіянату. У Магілёве паміж супернікамі атрымалася яскравая гульня з лікам 4-3 на карысць энергетыкаў, з дублямі Шкурына і Пабудзея і памылкай брамніка Дняпро-Сарокі. Аднак адказнасць за вынік у гэтай сустрэчы наўрад ці дадае абодвум калектывам права на памылку. Таму двубой аўтсайдераў будзе вельмі жорсткі і непрадказальны. Насалодка вышэйшая ліга пакінула нам супрацьстаянні паміж дынамаўскімі калектывамі. Гэта двубой не паўплывае на турнірнае становішча, таму і ў берасцейцаў, і ў іх мінскіх сяброў ёсць магчымасць разам асвяткаваць перамогу Берасця ў чэмпіянаце. Мінская Дынама не цвёрда крочыць па дыстанцыі, а пасля паразы ад Батэ Менчукова адразу чакае іспыт новым чэмпіёнам. Адна перамога ў 8 апошніх гульнях на Дняпро 3-0 і толькі адзіны двубой, дзе бела-блакітныя згулялі на 0, ледзьве не каштавала 4-го радка ў табліцы, што таксама не падмацоўвае падмурак пад галоўным трэнерам сталічнага калектыва і можа істотна паўплываць на далейшы лёс Сергея Гурэнкі. Аднак Менчукі адзіная каманда, якая залічыла на рахунак Дынама Берасцейскага паразу ў чэмпіянаце, дзякуючы дублю Зміцера Беланога. Цікава, ці скарыстае Марцэл Лічка магчымасць даць выйсці на поле гульцам, якія з'яўляліся не так часта. Альбо на поле стадыёна Дынама з'явяцца усе добра знаёмыя футбалісты.
Наступальны мод чэмпіёнаў і скінутыя з плеч гара адказнасці таксама могуць стаць вырашальным фактарам сустрэчы дынамаўскіх калектываў. Між тым, за берасцейцаў самы эфектыўны наступ чэмпіянату і другая па надзейнасці абарона. А чэмпіёны не саступаюць на працягу 13 сустрэч. Ці атрымаецца ў плотнікаў і паплечнікаў спыніць наступ берасцейцаў.